У Расіі затрымалі вядомага беларускага доктара. У Беларусі рэаніматолягу Владзіміру Мартаву завочна выбралі меру стрымання ў выглядзе арышту. Яго затрымалі аператыўнікі крымінальнага вышуку пад Санкт-Петербургам. Пра гэта паведамляе расійскае выданне Фонтанка.ру. Афіцыйнага пацверджання гэтай інфармацыі няма. Рэаніматолаг Владзімір Мартаў працаваў у віцебскай лякарні хуткай медыцынскай дапамогі. Ён быў адным з тых дактароў, хто ў 2020 годзе адкрыта расказаў аб сітуацыі з коронавирусом у Витебску, у тым ліку про уровень смертности. Одна из самых больших проблем во время второй волны коронавируса в Витебске – постоянный сбой системы подачи кислорода в отделениях реанимации. У сакавіку 2021 года про Владимира Мартова выказаўся и Лукашенко. Если это очередная политика, так надо на место ставить. Лекара звольнілі, просто не працягнули контракт. У 2022 годзе Мартова арыштоўвалі на 7 дзён. Пасля вызвалення ён выехаў з Беларусі.